Мама Лошин, он тата Калошин. Хто пам'ятає, да, як ми починали, это так само было целый год тому назад. Это был лютый месяц, и напевне недзе ў самай сярэдзіне лютага першыя наши заняткі былі. І вельмі хутка мы тады прыйшлі да Пурыма, і вот ровно Пурым будзе уже пачынаецца панядзелак вечарам у наступны, і во ўторак уже будзе святкавацца моцна. І вот тая самая картинка, мы з вами яе глядзелі, гэта самы стары Пурым, які ёсць на выяве, намаляваны фарбамі, скажем так, тому што іх шмат малявалі, менавіта прынята вельмі моцна маляваць у гэты дзень, дазволена маляваць і все, што заўгодна, тым ліку фігуры людзей. І калі вы бачыце ўнізе напісана Мегілас Эстэр, гэта кніга Эстэр, тая самая знакамітая, гэта тыя падзеі, якія адбыліся даўным-даўным-даўно, яны якраз апісаныя все ў гэтай кнізе. І вось эта фрэска сінагогі Дора Еўропа, в Сірыі яна знаходзіцца, это 2044 год. І якраз той самы сюжэт, вот все гэтыя Мардыхаі і Агашверашы, і Аманы все тут намаляваныя. Таму мы пачынаем таксама наш троху пурымскі семінар з вами. Шолом алейхем, рабойсай, тайрон либе фрайнд, хавартесун хавейрим, йиденесун йиден, гоетесун гоем, мирзайнен ногдо, он гейбенон, инерев пурим, велмир, видмен, унзер семинар, цо der jüdischer Poesie, von der Krimi Беребиджанер Zugezockter-Land. Ну, хотелось, как вы сами переклали, но я уже помогу вам, добро. Ну, вітанки вы все разумеете, уже запомнили. Мы з вами тут, мы працягваем, і у пачатак, напярэдадні Пурыма, нам хотелось бы прысвяціць гэты семінар сёння наш менавіта ідышнай паэзіі, якая вельмі цесным чынам звязана менавіта і інспіравана, скажем так, менавіта вот тымі вялікімі падзеямі адкрыцця новай, той самай абітаванай краіны, якая знаходзілася паміж Крымам і Біробіджанам. Дарэчы, вот думка таксама вельмі прыйшла днямі, такая цікавая, што Біробіджан гэта ж вось той самы Мізрых, таму што, Вайт Мізрых, так, Мізрых дыкер край, так пісалася на ідышы. Мізрых гэта асноўная тэма, і ў ўсіх сінагог, ведаеце, што цэлая сцяна прысвечана Мізраху. Кожнай хаце, звычайна, яўрэйскай было, і да гэтага часу у людзей веруючых гэта прысутнічае. Гэта там самая ўсходняя сцяна, святая сцяна, якая скіраваная ў бок Іерусаліму, ў бок святой зямлі. Ну, вот так атрымалася, самы-самы крайні, на самы-самы далёкі ўсход трапілі габрэі ў 20-30-х годах мінулага стагоддзя. Добра. І сёння у нас сёння больш-менш мы будзем трымацца нашага ідышу абавязкова. І зэдзахавек он гота ойнек, он шепт нахесн луфт. Новое слово у нас, тое, што ў ідышы, я ж вам казаў, вельмі шмат сінонімаў, гэта вельмі прыемна. І якраз вот тое, што з чым звязаным наше задавальненне, асалода, прыемнасць, все гэтыя хорошыя словы. Вы памятаеце, што у нас было, да, фаргеніган было слово такое, памятаеце, было слово мехае, слово было ганое, а яшчэ одно слово, это ойнек, гэта таксама прыемнасць, гэта асалода, гэта задавальненне. І, а тое, што вот уншеп нахесун луфт, гэта вы памятаеце, да, чэрпайце вялікай лыжкай шчасце і натхненне. Атрымліваецца, сядайце, калі ласка, атрымлівайце асалоду. Добра, ідзем далей. І вот тое, што я вам толькі што казаў, гэта, все напісана і на ідышы, і па-ангельску, Winter in Yiddish Land, і 2026 год, гэта зіма, якой засталося амаль 2,5 дні. Яна скончыцца, спадзяемся. Так яна далася сёлета ў знакі, да, снегу вельмі шмат. І вот Winter in Yiddish Land. І вот якраз напісаны гэты год. І вот бачыце, якая колькасць. Это семінар ідышу, які праходзіць
ўжо шмат гадоў, шмат гадоў, як бы ён патранаж гэтага менавіта той самы ІВА інстытут, які вот філіал ягоны быў створаны якраз там амаль 30 год таму назад у Вільні. І вот якая колькасць людзей з задавальненнем працуюць, вучацца, вывучаюць всіх узростаў, тут і самыя юныя, і самыя яшчэ маладзейшыя людзі ў свеце. І все паглядзіце, як усе улыбаюцца, як все шчаслівы, як довольны, і вялікі свет. Ну, маё меркаванне менавіта такое, што калі хочаш мець добрых сяброў, то абавязкова ўступіў якую-нибудь ідышную суполку. Займіся ідышам. Ідыш ратуе ад усяго кепскага. Пашлем ім усім прывітання гэтым людзям. Больш таго, вот яны, ініцыятыва, іхная ініцыятыва нават зрабіць гэты вялікі ідышланд, ідышную краіну, зрабіць і дзяржаўнай краінай. Нават ёсць прапанова, бачыце, зрабіць пашпарт, які так і будзе называцца ідышланд. І вот паспорт, все на ідышы напісана, ну трошку ангельская яшчэ мова ёсць. Нават не ангельская, гэта проста транскрыпцыя, ангельская транскрыпцыя. І, як не дзіўна, вот бачыце, за гэтым пашпартам якраз мапа, і той самы вот Біробіджан введзён, тут і все краіны, дзе некім чынам ідыш жыве і дзейнічае. І нават прапануе, ён паспарт яшчэ не з'явіўся, гэта як бы такі спроба зрабіць, да, макет гэтага пашпарта. І пажаданні такія, вот бачыце, напісаць, ну, розныя старонкі, якія, дарэчы, можна далучыцца таксама. І вам, хто хоча, можа прапановы, як зрабіць гэты пашпарт, якія патрэбны быць старонкі, як, што ў іх павінна пісацца і чытацца. І вот так ён двайны, ну, перавернуты троху, я покажу вам, да, просто, вот бачыце, напрыклад, тут, конечно, не так, як у звычайных пашпартах. Тут трошку другі накірунак. Накірунак дзейнасці, чым вы займаецесь, чым вы цікавіце, што вы любіце, і што вы прапануеце. Кожная старонка, напрыклад, шрайб, што вы, можа, вы пісьменнік альбо нейкі журналіст і пішаце нешта, да. Вот тут написано шрайб, піша рецензії написано, абрив, письма пиша, одер, да, поштовые картки, все можно подписывать и писать, и слать, да. Вот, что вы читаете так само, ленд, да, и написано так, иберзецинг, переклады, да, артикли читаете, альбо песни, альбо майсы, лид, каскис, да. Ну и так далее, все, фаршпрейт, і самае галоўнае яшчэ ў самым канцы з левага боку. Год ганояв, так само наше слово ганоя, ад чаго мееце асалоду, да. Вось, ад шмуеса, вось, шмуешо, ад, ну, гадзіны размовы. Вось, ад п'есы, альбо ад фільма атрымліваеце асалоду, а п'ес, одр фільм. І концерт, ад канцэрту таксама атрымліваецца асалоду. Ну і яшчэ, канешне, сам, на мой погляд, трэба абавязкова включыць вот якраз тое вось магчымасць дыялогу. Гэта самая істотная, самая вялікая асалода атрымліваецца. Вот перавернутая другая частка таксама, каб паглядзець, да. І вот з правага боку восног, што яшчэ, што ж яшчэ прапануеце, што яшчэ? Ідышланд. Ну, безумоўно, есть вот так само унізе, да, тут, калі голову павернуць бокам вот так, то тут номен ваше імя есть, тут мішпох без імя ваше прозвішча ваше, да, тады гебурсток, нараджэнне ваше, да, разлозы даты, дата, калі пашпарт быў выдадзены, вось, ну, вот такія все неабходныя идеи. И памятайте, что мы с вами уже ездим по этим Биробиджане. Настолько захапляльная эта тема для меня, например, сподіваюсь, и для вас. Столько шмат материалов, связанных с нашей родной мовой, с идышем. И больше того, непосредственно связаны с людьми, которые походят отсюда с Беларуси, с нашей, альбо были связаны, альбо жили тут, альбо працавали, альбо нават хавалися. Вот сегодня я вам расскажу про одного такого человека, який нават вот у 30-е годы мусил хавать свою семью менавіта в Беларуси, недзе в Гомельской губернии. И памятайте, что мы с вами каждый раз выбираем новый вид транспорта. Был у нас тягник, да, памятаете?
Быў на самалётам, мы ляцелі Біробіджан, які называўся, плылі на чаўне, на лодцы, і апошняе у нас было, мы коньмі з вами, да, на колесах, на колах прыехалі сюды, на колесах, дарэчы, колесы кажуць, не воз, а колесы по-беларуску кажуць звычайна. І сёння я вам прапаную самы сучасны від транспарту, гэта, канешне, трактор. Вот гэты фотаздымак менавіта зроблены ўнізе, пачытаеце, напісана, што гэта напэўна, гэта той самай ціхенькай, у тым самым Біробіджане, здымак зроблены ў 30-м годзе. І гэты трактор збіраліся адправіць у Бірофельд. Бірофельд, это, ну, памятаеце, што был цэлы шэраг вёсак, дзе назвалі новыя, далі ідышныя імёны ім. Адно з іх, дзе былі нейкі створаны камуны, якія пасля былі пераўтвораны ў калгасы, то трактары адпраўлялі якраз вот туды, у гэтыя калгасы. І гэта амерыканскі трактор, вельмі вядомая фірма, знакамітая фірма, якая адна з першых пачала рабіць трактары менавіта пачала з маленечкіх такіх, і дайшло, от, бачыце, зусім вялікі трактор, амерыканцы, вельмі прыгожыя стаяць такія вот працаўнікі ў кепках, відаць, што нашы людзі, што сапраўдныя ортодоксальныя габрэі, і прыгожых такіх ботах, вялікіх ботах. Дарэчы, мне вот сямейны ёсць фотаздымак майго дзеда, які загінуў у 1943 годзе, недзе на Сожы рацэ, хутчэй за ўсё. І па матчынай лініі, вот ёсць фотаздымак, дзе ён сядзіць, ён сам, дарэчы, быў шорнік, сам якраз займаўся гэтай справай, рабіў кажухі, рабіў абутак. І ён якраз у такіх ботах, якія высокія, аж вышэй за калена яны былі зроблены, такія вось халявы. Паехалі трактарам, паехалі. Ну і выстраімся ў такі рэй вялікі, доўгі. Гэта быў Біробіджан, а зараз у нас мы бачым з вами Крым. Менавіта па крымскіх сцепях, бачыце, цэлы такі абоз. Выстроіўся цягнік, такі едзе трактарамі, едзе трактар, пыр-пыр-пыр, мы змагаемся за мір. Рушым, браце, наперад. Яшчэ адзін сучасны мастак, біробіджанскі мастак, Уладзіслаў Цап. Ён вельмі, дарэчы, вельмі шмат намаляваў партрэты ўсіх, ну не ўсіх, а вялікую колькасць пісьменнікаў, паэтаў, якія менавіта ідышных, якія працавалі ў Біробіджане. І зараз дзе-нідзе ў розных парталах біробіджанскіх можна знайсці, вот сёння, напэўна, адзін партрэт мы з вами ўбачым ягонай работы. Але во гэта якраз запрашэнне ў Біробіджан. Бачыце, тут піонер сапраўдны, тут сапраўдны энкавідзіст з чырвонай кніжкай, і вось тыя сяляне, да, калгаснікі, да, калвілтнікі, да. Біробіджан напісана. Запрашэнне, брама зроблена, запрашэнне ў Біробіджан. Запрашаю вас усіх у Біробіджан. І улічваючы тое, што у нас сёння дзень паэзіі ідышнай, то прысвечаны святу Пурым, то пачнем вот з папярэдняга нашага фільма, які мы з вами глядзелі. Фільм, да, то памятаеце, там чытаўся верш, якраз, на жаль, ён чытаўся не на ідышы, хоць быў напісаны на ідышы, а якраз вот той самы Лейб Квітко яго напісаў, гэты верш, і ў перакладзе якраз Сергея Міхалкова. Это такая вялікая сям'я, пэўне вы ведаеце, долга жывучых людзей, і я не бяруся, канешне, зараз нешта казаць пра іх, таму што, на жаль, вельмі сумна, некая, ну, на маю думку, вялікая дэградацыя вялікай інтэлігентнай сям'і, таму што папярэднікі былі вельмі цікавы, выдатны мастак Пётр Пятрович Канчалоўскі, да, нават, здаецца, Сурыкаў мастак, таксама ён якім чынам звязаны з гэтай сям'ёй. То, да, больш таго, мне нават надарылася ў 90-е гады, у нас быў курс рэстаўрацыйны ў Маскве, першы рэстаўрацыйны курс пасля заканчэння інстытута. Это 98, напэўна, год, 99-й, вот эта зіма якраз. То адну з кнігарня зашоў у маскоўскую і вялікую кнігарню, і якраз вот той самы Сергей, якраз, ён чытаў, актыўна чытаў нейкія вершы свае, нешта сабраў. Ну, напэўна, прэзентацыя была кніжкі нейкай, вось такая справа.
Ну, і пам'ятаєте, як ён чытаў гэтых свінак, Хазер і Млех тых самых. І, ну, два слова про Лейба Квітко. Лейб Квітко, вот, бачыце, два фотаздымка ягоных 32-го года. На жаль, ён таксама стаў ахвярай. Я ўжо вам казаў, што менавіта ён таксама быў адным з самых актыўных удзельнікаў у антыфашысцкім едышным камітэце, які вельмі моцна папрацаваў на атрыманне якраз вялікай дапамогі не толькі амерыканскай, ну, агульнаамерыканскай, таму што яны былі ў Аргенціне, здаецца, Бразіліі, у розных, там 7 месяцаў яны ездзілі. Ён, правда, не ездзіў, два другіх, Михоэлс ездзіў і Іцек Фефер. Але ў Квітко працаваў у гэтым камітэце антыфашысцкім. І вот якраз за гэты камітэт 52 годзе ён і пастрадаў і страціў сваё жыццё. Быў у ліку тых, хто якраз за паўгады да смерці Сталіна таксама пазбавіўся гэтага жыцця. І чалавек вельмі цікавы, вельмі актыўны, вельмі дзейсны, дастаткова, як то сказаць, пладавіты ў адносінах паэзіі. І ў тым ліку дзіцячай паэзіі, таму што, на жаль, у пэўныя часы вельмі цяжка было занімацца проста паэзіяй. Дзіцячая паэзія ўсіх ратавала. А ён быў вельмі іранічны, вельмі жывы паэт. І да, ён, ну, гэта моцна не буду расказваць, ён вельмі цікава, там звязаная гісторыя з Літвакова, калі-небудзь другі раз распавяду, добра. Тым не менш, вот ён звязаны з харкаўскай групай, вялікая харкаўская група была ў 20-е гады, называлася яна «Птушынае малако». І якраз вот гэтае птушынае малако аб'яднала вялікую колькасць паэтаў, асабліва паэтаў, таксама часткова пісьменнікаў, якія вот далі расплыліся пасля па ўсім Савецкім Саюзе, і ўся вот эта вялікая паэзія 20-30-х гадоў едышная, яна звязана вот з якраз горадам Харкаў. Ну і менавіта ён таксама адтуль, да. Добра. І просто некалькі кніжак ягоных пакажу. Вот Лейб Квітко з правага боку напісана гойдалкі. Вось тае слова, дарэчы, в беларускай мове вельмі мае дзяды ўжывалі гэта слово моцна, рабілі для нас, для малых якраз дзяцей, рабілі гэтыя гойдалкі. Вот яна і ёсць, качелі. Ну, канешне, ягоныя кніжкі дзіцячыя, іх мільён, і большасць з іх была перакладзена на рускую мову. З лёгкай рукі якраз Карнея Чуковскага і Самуіла Маршака. Менавіта яны падтрымалі, убачылі ў ім сапраўднага дзіцячага паэта і далі яму магчымасць друкавацца, і гэта все разышлося. Яшчэ адна кніжка Азехвел Уйсваксен. Калі я вырасту, калі я буду вялікім, так і назавецца. І цікава, я вам паказваю тое, што вот у версе напісана Лев Квітко, і стаіць пячатка. І пячатка, гэта кніжка захавалася не ў нашых бібліятэках, можа быць, дзе-небудзь ёсць у нашых бібліятэках, не ведаю. На жаль, у інтэрнэце няма, але вот у інтэрнэце вось гэта знайшлася кніжка, якая пячатка стаіць той самы ЙИВО інстытут, Йидишер Виссеншафтлихер інстытут, так ён зваўся. Йидышны навуковы інстытут. І круглая пячатка в версе пад Квітко стаіць менавіта гэта. І, канешне ж, вось, давайте мы пачнем наше чытанне нашай паэзіі менавіта вось тых самых Хазерлых. Ну, разумееце, канешне, што рытуальнасць, нерытуальнасць і рытуальнасць і якраз всей габрэйскай культуры менавіта з гэтымі жывёламі вельмі моцна звязана якраз у негатыўным сэнсе, што ўсе ругацельствы, все самыя моцныя пракляцці, гэта ўсё звязана было з гэтай жывёлінай. Яна лічылася нечыстай, лічыцца да гэтага часу, і дзякуй Богу, вялікая колькасць людзей гэта прытрымліваецца, гэтай традыцыі, гэтай культуры і менавіта юдаізму. І, канешне ж, вось каб нейкім чынам вот новае стварэнне новай зямлі, новага жыцця, новага чалавека, усе гэтыя словы, якія вельмі моцна паўплывалі на всю культуру пасля рэвалюцыйнай 1917 года на гэтай вялікай тэрыторыі, 6-й часткі зямлі. Гэта, канешне ж, была ідэалагічная барацьба вось за гэтых парасятак. Менавіта праз іх спрабавалі нейкім чынам разбурыць цалкам гэту культуру, знішчыць вось ту
якраз прыналежнасць да гэтай рэлігійнай культуры і проста для культуры, ну і, канешне ж, да нацыі, першую чаргу. І нам застаецца, канешне ж, толькі, ну, не тое, што, безумоўна, ніякім чынам мы не будзем гэта ўсхваляць, ніякім чынам не будзем пець дыфірамбы гэтым вершам і гэтым людзям, якія былі змушаны менавіта змяніцца імгненна, проста каб выратаваць сваё жыццё. Але тым не менш, каб вот паспрабаваць нейкім чынам даць нейкі другі позірк на гэта ўсё, іранічны позірк, самы іранічны позірк. І зрабіць гэта вот тое, што ведаеце, што кожная гісторыя бывае двойчы паўтараецца, спачатку трагічна, пасля камічна. Вот нейкі камізм у гэтым убачыць. І нейкім чынам вот все ж таки памятаць пра гэта і праз гэта весці свой нейкі крок наперад. Добра. Хазерлех, да. Цайханен фун Ержаковскі, нават на свой сорам я не ведаю такого мастака, Ержаковскі, вот ён менавіта намаляваў всіх гэтых парасятак і всіх гэтых дзетак. Киндерфарлаг, 1935 год. Добра, мы з вами на ідыш почитаем. Памятаеце, Анна Вана, я читаў таким тоненьким, сиплым голосом, той самый Сергей Михалков, да. Анна Вана, бригадир, ФН Уф, фунштал дитир, вайс динає шейни, хазерлих диклейни. Ну, ви розглядаєте. Тут і на ідиші написано, я квадратним письмом вам написав, тому що тут трохи складновато читати, не звикла. Ти є от 5 зичних гуків, які у їдиші є. Тут уже після 20-х, початку 30-х годів цілком змінили альфографію. От ці 6 зичних були прибрали, і вони стали однолькові, як писалися всередині слова, так і наприкінці. У їдишної справної традиції, звісно, по-другому, і єврейської. Später Kinder have leid, it's do nicht raschen. Halt doch it's die Haserlich, grad mitten waschen. Ну, памятаете, что все, про что эти размовы, да? Анна Вана, бригадир, Эфен Уф, фунштал дитир, лозе доха глаттон, могере, цифете. Später Kinder have leid, gotter den vergessen. Sie darfen doch die Haserle gerade ицтер essen. Не пущу я вас, мои поросятки хочут есть. Анна Вана, бригадир, Эфенуф, фунштал дитир, Гихер, шойн бавайзе, розовые он вайсе, розовеньких и беленьких, покажи, коли ласка. Шпетер киндер хеврилайт, штилер, нидгелофен, слейхавек ди Хазерле, граде ицтер шлофен. Треба укладывать поросяток спать. Яшчэ ж один куплет там, да. Анна Вана, бригадир, але киндер бетендир, ша, хаверимлих, сешлофен ди хазеримлих. Ота руин зейдзихойс, лозих зейцо, айсаройх. Вось выспяцца яны, супакойцеся, і тады ўжо паглядзіце гэтых парасятак, да. Выйдуць яны самі для вас. І што цікава, безумоўна, калі вось знялася такая вялікая хваля палітыкі менавіта апарасяціць, асвінячыць эту няшчасную вялікую масу людзей, то, безумоўна, з'явіліся наватворы ідышныя. Ёсць такі выдатны чалавек, пісьменнік, гісторык і пэўны выкладчык, да, прафесар, ён, наколькі я ведаю, вось, Эйстрах, Геннадзій Эйстрах, адзін з такіх чалавек менавіта цеснейшым чынам звязаным з культурай ідышу ўсяго 20-го стагоддзя. Ён таксама ўваходзіў у рэдакцыю менавіта Савеціш Гейман, таго самага знакамітага журнала пад рэдакцыяй вось Арна Вергеліса. І ён ужо 20 год, больш ці 20 год, колькі ён жыве ў Амерыцы і выкладае ў універсітэце. І вот менавіта ён адзін з самых вялікіх якраз даследчыкаў вот гэтай культуры, асабліва біробіджанскай, не толькі і той самай крымскай культуры, тых вот перасяленцаў. І вот менавіта ад яго я словы, безумоўна, гэта я ведаў, але вот ён засцярожыў нашу ўвагу менавіта на гэтых словах, што якраз у 20-30-е гады
ішла, ну не тое, што барацьба, а вось як бы спрэчкі ішлі, як гэтыя словы наватворы, гэтыя неалагізмы з'явіліся новыя, менавіта звязаныя з парасятамі, як іх ужываць, як казаць, апарасіцца, напрыклад, слова апарасіцца, да, опоросензіх, альбо обхазерлехзін, вось, альбо так, обхазерлензіх, опоросензіх. Ну і, до речі, вайшлі ў слоўнік і тое слова можна ўжываць, да. І, канешне ж, вот, безумоўна, свінаматка, без свінаматкі ніяк апарасіцца не мае магчымасці, то таксама альбо хазар-мутар, альбо мутар-хазар. Ну, як каму даспадобы, спрэчкі вялікія ішлі. Але, дзякуй Богу, не з'явілася мамы тут, таму што на ідышы, канешне, моцна мутар гэта такое слово знямечанае і, ну, больш як бы афіцыйна ўжываецца слово. А, канешне, ідыш увесь будуецца на мамы. Мамы лошан, і ідыша мама, еврейская мама. Гэта, безумоўна, так, і дзякуй Богу, вот побач з хазарам не з'явілася слово мамы. Трошку іроніі, да. Вот яшчэ раз вернемся, паглядзім. Ёсць цэлы шэраг карт, вот тыя самыя экспедыцыі 20-е гады, якія аб'ездзілі весь этот Біробіджан, тыя самыя першыя геолагі мясцовыя, яны зрабілі цэлы шэраг карт. Ну, для мяне мапы, яны вельмі, як бы, мастацкія творы такія, вельмі прыгожыя, я вот кожны раз паказваю. Гэта геабатанічная карта, бачыце, всі кветкі, всі расліны, якія ёсць у гэтым краі вялікім, зараз это область завецца аўтаномная, тут яны все азначаны. На жаль, якасць такая, што пачытаць, якія там расліны, якія кветкі і якая гэта флора, на жаль, немагчыма. Просто паглядзіце саму мапу, саму карту. Дарэчы, вот таксама дакумент, які запаўнялі тыя самыя геолагі, якія ездзілі па гэтай краіне, вывучалі ўсё. Река Біра напісана. Вот гэта такі даклад. Ну, не даклад, а, пэўна, гэта ўжывую пісалася. З двух бакоў бачыце, вот, Дальневосточны Савет. Дарэчы, вот тут напісана Вайт Мізрех Дикер. Мізрех гэта ўсход той самы. Памятаеце, пачатку я вам пачынаў, гэта Гезер, тут напісана. Ну, ўсё неабходныя. Гэта вот, як бы, пячатка, якая афіцыйны дакумент, афіцыйная паперка. Хабаровску горад. У Хабаровску знаходзіўся цэнтр гэтага Гезерда. І просто вот тут все написано, теплые озера, нешта яшчэ, тут судоходство, ну все пералічвалася, перапісвала, вымяраліся все реки, все докладно, колькость воды, ну все, что необходимо, все, что связано было. И, безумоўна, конечно, магчымасць судоходства. І на той час, улічваючы тое, што мы з вами вядзем сёння размову, рэй наш пра паэзію і літаратуру, то, безумоўна, канешне, адразу спатрэбіліся, як бы, тыя друкаваныя выданні, і іх было асноўных два было. Адна рускамоўная, трыбуна, і назвалася вялікая, яна па ўсім Савецкім Саюзе дзейнічала, друкавала матэрыялы, і як крымскія, і, дарэчы, вялікая колькасць проста в Украіне было гэтых камунаў. І на Беларусі наша вялікая колькасць была гэтых камунаў, Смаленскай, Брянскай, часткова абласцях таксама, ну, цяперашніх, таму што вось той якраз край вельмі блізкі, ён часткова знаходзіўся пад, ну, тая самая рыса аселасці, так званая. І таму вялікая колькасць габрэяў жыла там Сураж, напрыклад, там Клінцы, вось гэта Новазыбкаў, гэта ўсе раёны Бранскай вобласці, тое ж самае Смаленская, тыя Любавічы, мы з вами казалі, гэта ўсё тамашнія. І яны все гэтыя матэрыялы збіраліся, друкаваліся вот в гэтым часопісе «Трыбуна», да? І вот што цікава, некалькі проста цытат я для вас прывёў, звязаныя, конечно, з намі, блізкія да нас, да беларусаў, што якраз вялікая колькасць адсеву, працэнт адсеву Біробіджану вышэйшы, чым з Крыму. Памятаеце, першы быў Крым, а літаральна праз 5-7-10 гадоў пачалося перасяленне, таму што ўзнік канфлікт паміж татарамі, яшчэ жыхарамі рознымі, якія жылі на крымскай тэрыторыі, то каб нейкім чынам ужо выслаць гэтых габрэяў уже невядома куды, на ўжо крайні ўсход, у саму Японію, у Манчжурыю, то вот был гэты праект прадпрыняты. І вот тут просто статыстыка. Тыя гады яшчэ пісалі чыстую, праўдзівую, напэўна, спадзяюся. Вось, на старую радзіму вярнулася 230-35%.
з гарадоў далёкага ўсходу, галоўным чынам у Хабаровску. Пасяліліся 13%, а ў фондах там у самім Биробиджане засталося 30-37 человек, 50 полову, то есть полову человек выехала. Але, што цікава, у гэтай табліцы звяртае на сябе ўвагу той факт, што перасяленцы з Беларусі, наши с вами белорусские габрэі, дают надмерно высокі процент адсеў, амаль у 3 разы больше, чым выхадцы з Украины, и амаль 4 разы больше, чым з РФСР. 70-80% беларускіх габрэяў уцякалі з таго самага Биробиджана. Ну вот, да, вельмі цяжкае жыццё было. І вот створаны, безумоўна, былі літаратурныя, я вам казаў уже, што вялікая колькасць пісьменнікаў, мастакоў рушылі, і самі нейкі рух быў персанальны, ініцыятыўны, але, безумоўна, было такое, што дзяржаўны рух, дзе просто адбіралі, пасылалі, давалі камсамольскія путёўкі, яны мусілі ехаць. І вось мы з вами бачылі гэты фотаздымак, я яго паказваў, хто глядзеў усе нашы лекцыі. І тут, а вот я раптам знайшоў як бы апісанне напісана, хто тут ёсць. І снімак 17, по-русски написано, от 17 мая 1937 года, и в случае приезда в Биробиджан еврейских советских поэтов. Больше из них тыя, кто там жил, а вот тыя двое приехали. Вот Эзра Финненберг и Ханан Вайнерман. Ну, на жаль, я нават таких не ведаю, шчыра признаюсь. И вот пералічаныя, тыя, каго тут нейкім чынам, не все, на жаль, пералічаныя, некаторыя з них есть. Гэта вот Берл Алевскі, вот про Алевска мы сегодня поговорим, да, ён погиб на фронте в 41 годзе, один молодой человек зусім, да, пайшоў на фронт, і першы год ён загінуў. Койфман, да, у другім рядзе бачыце Боржес, Вайнерман, вот таксама Вайнерман, я не ведаю, ці той Вайнерман, мы сёння будзем казаць, але тут Х напісана Вайнерман, а мы будзем казаць пра Любу Вайнерман. Выдатная паэтэса, таксама тамтэйшая, да, Финненберг, заслужаны артыст, Гольдблат, РСФСР, таму што там таксама быў адкрыты, тым самым, дарэчы, пабудаваны і адкрыты Эммануілам Казакевічам якраз вот той самы тэатр, які мы з вами бачылі, у прыгожым баўхаўскім стылі зробленым. І Довін, да, Міллер, ну, Міллер, да, Бузі Міллер таксама вельмі цікавы паэт, і мы з вами яшчэ прагаворым пра яго, толькі не сёння, на жаль, да. І яшчэ Гафштейн, ну, хутчэй за ўсё Давід Гафштейн, да, пагіб на фронте напісана, да. Энн Фрідман, тут трошки пераблытаны ініцыялы, напэўна, не ўпэўнены, што гэта так. Тым не менш, пачнем з самага першага чалавека, Алевскі. І вот Берл, сябры яго, ну, сямейнае імя яго было Бузі, і сябры яго так звалі Бузя Алевскі. Нарадзіўся ён таксама недалёка ад Беларусі, вот там жытомірскі уезд, недзе блізненька да нас. І што вот вельмі сумна тое, што ён таксама загінуў на фронце. У 1939 годзе ён быў прызваны ў войска, і больш таго, ён быў вельмі адукаваны чалавек. Ён, дарэчы, таксама прыналежаў да той самай суполкі, вось птушынае малако, што была ў Харкаве. Але ён вельмі плотна таксама супрацоўнічаў з беларускай паэзіяй. У 20-х годах была такая таксама вялікая група пры нейкай маладзёжнай газеце і камсамольскай, да, ідышнай газеце. І вот вялікая суполка была паэтаў, імёны іх. Ну, сёння не будзем пералічваць, на жаль. І вот ён якраз спалучыўся да іх і друкаваўся ў беларускіх выданнях. Не ведаю, ці жыў ён там, хутчэй, магчыма, нейкім часам, і нейкі час ён і жыў там. Але вот так надарылася, што ў 41 годзе ён уже знаходзіўся пасля вось той вось як бы падзела Молотава-Ріббентропа, Польшчы пополам, тая частка Польшчы, вот туды ўвайшлі якраз савецкія войскі чырвонай арміі, і якраз ён быў адзін з тых, вось быў на самай мяжы з нямецкай акупацыяй, і літаральна першыя дні ён загінуў. Ён быў афіцерам, таму што яго была вышэйшая адукацыя, ён скончыў педагагічны інстытут, літаратурны факультэт менавіта вось у Маскве. Больш таго, ён быў аспірант, ён абараніў дысертацыю, адукаваны быў чалавек. То яму адразу далі афіцэрскае званне, ну і вот я ж кажу, ён заўчас літаральна першыя дні, ён адзін з першых тых, хто прыняў на сябе вось гэтую
вялікую навалу габрэйскую. Просто два вершика, кавалачкі вершика на рускай мове, каб вы зразумелі. Мы будем читать на идише сегодня. Это не шмат. По-русски. Мне тесно в стенах из досок и глины, с полоски неба в окна звезды льются. Да разве я лишь метр с половиной, которые по комнате метутся? Средь всех и вся я должен очутиться, отторгнуть жизнь от мелочности цепкой. Уитмен прав. Живому уместиться нельзя между подошвами и кепкой. Мне здається, такий мастацький образ. Уолта Уитмена все, напевно, ведають. І це ранній вірш ягоним. І певні тоді яшчэ можна было, видно одразу адукацыя гэтага чалавека, што ён атрымаў сапраўдную літаратурную адукацыю, што ён ведаў, хто такі Уолт Уитмен. Але з другого боку, вот тады яшчэ можна было цытаваць Уолта Уитмена, пазней уже 30-е гады, конечно, нельга. І другі кавалачак верша ў тайзе, гэта менавіта ўжо звязаны з ягоным перыядам биробиджанским. Не видно дороги в снегу, снег сыплет и сыплет суров. Я даже нагнувшись к земле, не вижу своих же следов. Мне много не нужно теперь, мне в крышу и чаю стакан. Да лошади мерку овса, но всюду лишь снежный буран. Вот таки пейзажная лирика, и вот чуется некие вельми великая перспектива поэтичная у гэтага паэта могла быть, лёс склаўся зусім іншы. І якраз вот той, што я вам казаў, памятаеце таго мастака, якога я вам назваў у пачатку, гэта вот ён намаляваў уже зараз, не зараз, можа там 15-20 гадоў назад, в 2000-х годах, на адзін з юбілеяў Біробіджану ён намаляваў партрэт гэтага Бузі Бэрла Алеўскага. І вот якраз гэта старонка журнала другого, яшчэ адзін форпост, ён завецца, два журналы, адзін вот мы уже с вами паглядзелі, а другі цалкам выходзіў на ідыш, вялікі літаратурны журнал, звычайна до 250 сторонок, ён выходзіў рэдка, правда, раз на 3 месяцы выходзіў, але цэлых шэраг гадоў, 7-8 гадоў, напэўна, ён выходзіў. Завецца Хінган. Хінган гэта горы, і, калі ласка, не блытайце з песняй Никитиных, да Чинганскія горы, там ёсць Чинганскія горы, это в другім месте, это больш звязана якраз з Украінай і з Крымам. А Хінган гэта якраз тая вот, вяршыня, горная цепь, якраз знаходзіцца якраз у сярэдзіне вот, краю, таго самага біробіджанскага краю. І мы з вами почитаем. Тут вот якраз 36 год, надрукаваны в 1936 годзе, низ написано Біробіджан. Я почитаю вам, добра? І трошечку патлумачу. Так само пейзажи. Mit Nebeln verdeckt ist Hingan und mit Reuch, es hoben die Berg, do vernommen dem Himmel, es ist keinem nicht to, es Krieg und der Heich, a Rucksack, a Kompass, a Bix auf den Riemen. Mit Felsen, mit Ringelt, arum der Hingan, Amur geht's unten, jogt sich ein, пробачте, jogt sich zum Jam, da, пробачте, es raschen die Wälder, es klingen die Berg, hob lieb dich, mein Junge, mein bargige Erd. Ich nure sich ein, ich behalte sich in Chwoje, was darf ich denn itzter? Ich habe gewollt, ich bin gekommen auf Berg und auf euer Erd, gesinnter und schöner soll werden mein Volk. Пробачте, я перший раз так само читаю гэты верш, і тэкст недастаткова цяжкі, таму што, нарэчы, незвычайныя для чытання літары для мяне. І, трошечку постараюсь вам патлумачыць. Зразумелі, што вот ён лезе на эту гару, здымаецца, у яго там рюкзак на плячы, компас ён трымае, і на другім плече ў яго нейкая дубальтоўка вісіць, ружжо нейкае. І ён адзін з тых вот даследчыкаў, геолагаў, менавіта нібыта сам себе уяўляе такім чынам. І ўсё гэта, канешне, тут і Амур згаданы, тут і горы, і вот тыя палі, лясы, якія гудзяць сваім некім там шумам, сваім жыццём жывуць.
І вось ён нават засумаваў, занурыўся тое, што завецца, іх нуры з іх айн. Вот такі айнуран, да, гэта якраз славянізм такі ў ідышы вельмі прыгожым. І ён залазіць у хвоі, і вось прыходзяць да яго думкі, што ж яшчэ мне патрэбна на гэтым свеце, вось што б я б хацеў бы мець. І вось ён кажа, што якраз вот трапіў ён у гэтыя горы, гэтыя Берген, і ў тую самую разараную зямлю, Роерт, і хай будзе здаровым і прыгожым ягоны народ. І запомніце, калі ласкава, гэтыя словы апошнія, запамятайце гэта пытанне ягонае, як чалавек задаецца. І ў самым канцы нашай размовы мы спрабуем яшчэ вершамі другого чалавека паспрабаваць адказаць на гэта на ўсё. Яшчэ адзін фотаздымак, група, вот тут таксама, напэўна, я яго паказваў вам, але вот таксама я знайшоў яе подпіс пад ім, усіх 4 уже чалавек я ведаю. З левага боку Эммануил Казакевич ідзе, далей Гірш Дыямант, малады такі паэт быў, да, Тэў Еген, вельмі цікавы таксама пісьменнік, большым пісьменнік, і Бузі Міллера мы ўжо згадвалі, таксама паэт, які, дарэчы, перажыў вайну і перажыў тыя самыя жахлівыя часы рэпрэсій. І вот той самы часопіс «Форпост», некалькі нумароў я вам паказваю, і з правага боку 36-й год, это недзе пачатак, адзін з першых нумароў, які выйшаў «Форпост», і вот бачыце, нават літара Т апошняя напісана «Форпост», ну, версіі чырвоненькі сцяжок Савецкага Саюза на ім, бачыце. Ну, а ўжо ў 40-м годзе другі з левага боку, ён уже больш суворы і больш сціплы. Просто інфармацыя, ведаеце, да, што выйшла 20 нумароў, гэта час 36 па 41 год, гэта нават 5 гадоў, я казаў 6-7 гадоў, прабачце, 5 гадоў ён, ну 6 выходзіць, 6 гадоў ён выходзіў. Амаль што не засталося яго, цалелі толькі асобныя некаторыя нумары гэтага часопіса. Все, я вам таксама некалі распавядаў, што ў 40-е гады, пасля ўжо 48-го года, калі арыштавалі нанова ўсіх гэтых пісьменнікаў, бібліятэка была амаль што цалкам вычышчана, все было аўтадафэ зроблена, выпалена. Ну, от хто друкаваўся, і таксама і Зіхарык наш друкаваўся, і Бронфан, Квітко, Вергеліс, Вассерман, Рабінко, але таксама і класічныя пісьменнікі, Мендел і Мойхерсворм, з Шолам Алейхам, там Ісхок Лейбыш Перец, цэлы шэраг пісьменнікаў таксама друкаваліся, Авром таксама Рейзен, наш Койдановец друкаваўся там. Это класічныя пісьменнікі, дорэвалюцыйныя, да. І што цікава яшчэ тое, што якраз менавіта гаворачы пра Эммануіла Казакевіча, ён маладым зусім чалавекам прыехаў туды і прыехаў яшчэ до ягоных бацькоў. А бацька ягоны, ён выхоўваўся бацькам таксама, чаму? Таму што бацька быў народны пісьменнік, і ўжо пазнейшыя гады ён стаў якраз журналістам. Чаму? Таму што менавіта ён узначаліў Генрых Казакевич, не Эммануил, а бацька ягоны Генрых Казакевич узначаліў тую самую знакамітую газету «Биробиджанин Штерн». І доўгі час ёй кіраваў, ну, але таксама, на жаль, заўчасна ён, яшчэ да вайны ён сышоў з жыцця, і ён, і пасля ягоная маці. І ён быў адказным рэдактарам «Биробиджанин Штерн». І ён таксама вот кіраваў як бы рэдактарскай групай менавіта гэтага часопіса. Эммануил Генрихович Казакевич, напэўна, памятаеце, Маргарыта таксама, яна чытала вам лекцыю пра гэтага пісьменніка. Наш фармат не дазваляе нам моцна шмат пра яго казаць, але трошачку немагчыма не сказаць, таму вот усяго звалі яго Эмка, сябры ягоныя і бацькі, і вот ён усяго, бачыце, 7 гадочкаў тут пражыў, і цікава, што зусім юнаком ён прыехаўшы 18 год, але яго адразу паставілі кіраўніком старшынёй калгаса, старшынём калгаса менавіта таго самага Валдгейма. Валдгейм, памятаеце, да, гэта дом у лесе дом. І вот якраз будзе пра гэта ён напісаў выдатны верш. Дарэчы, я рускамоўныя ягоныя творы, безумоўна, нейкім чынам у школе там звязду вывучаюць, нешта яшчэ. І все гэта прайшло так міма, і паэзія, безумоўна, таксама я амаль што яго, яна такая, тая, што друкавалася ў савецкія часы, яна такая, да, камуністычна-патрыятычная, і не надта вабіла моладзі ж, безумоўна, да чытання яе.
Але тым не менш, оказывается, выдатнейшы паэт. І я вялікі ягоны твор вам прывяду, зараз мы пачытаем з вами. Гэта просто шыкоўнейшая паэзія. Гэта зроблены твор, гэта абсалютнае валоданне кампазіцыі. Напісана гэта маладым чалавекам. І бросит это параллелизм, гэта вот подвойныя тройныя вобразы мастацкія, паэтычныя, просто вот перапаўняюць усё гэта. Больш таго, это вельмі эмацыянальна. Это прыгожая паэзія, і мы пачытаем на 2 мовах яго. Яшчэ просто, каб вы ведалі, што вот і яму ў 38 годзе пачаўся першы арышт вот той самай вялікай групы пісьменнікаў і тых выдаўцоў, якія займаліся тут працай, якія вот узначальвалі, стваралі вось гэтую нейкую інтэлектуальную інтэлектуальнае, прабачце, асяроддзе ў гэтым краі. Яны адразу былі арыштаваныя. І ён таксама, яго папярэдзілі, што трэба ўцякаць, і ён уцёк. І вот больш таго, ягоная сям'я, ён вывез сваю сям'ю ў беларускую вёску, недзе на Гомельшчыны, і яны пераседзелі гэтыя, сам ён туды-сюды ездзіў, то Маскву, то туды уцёк, конечно, з Біробіджану, Біробіджане яго арыштавалі. Ён здолеў як бы выехаць з камандзіроўку. Вот такі лёс. І, ну, дзякуй Богу, іх гэта мінула, і яны пасля вярнуліся ў Маскву. Чытаем верш. Ёсць пераклад на рускую мову. На жаль, пераклад выдатнейшы, зроблены выдатна, але ён, ну, не ў 2 разы, але недзе на траціну ён скарочаны. То есть он написаны як бы верш по мотывах гэтага верша, таму што идышны ён значна больше. І таму мы будем читать на 2 мовах, добра? І прабачце, так хутка час бежыць, нічога не паспяваем. Ну, хаця бы гэты верш почитаем, добра? Спачатку по-руску я буду читать кавалки. И вот костер забушевал, и злое пламя загудело, трава осенняя горела, шел по тайге весенний пал. Как бы 9-й красный вал, как океан, как гневный царь, все сокрушая и калеча. Пусти в огонь огню навстречу, мы сами отошли на гарь. 2 слова просто патлумачу. Слово пал. Пал гэта ну, вельмі зараз актуальная рэч, ведаеце, што кожную вясну. Рэч, тут написано было осенний пал, а я поправил, гэта я подредактаваў гэты верш, потому что гэта не про осень. Ён, напэўна, гэта перакладчык не ведаў ідышу. Тут вядзецца размова про якраз про пачатак ледаставу на рацэ, ледаход пачынаецца, крыгаход. І якраз пал гэта якраз калі вясной выпальваюць траву, а тут якраз каб нейкім чынам атрымаць гэту зямлю, каб даць магчымасць вось трактару нават праехаць па гэтай зямлі, спачатку ж коньмі ездзілі, аралі все гэта, то безумоўна падпальвалі гэту траву, але вялікая небяспека, таму што кругом тайга, кругом вялікая колькасць раслін, і гэта край рэліктавы, вялікая колькасць драўніны, якая ляжыць на зямлі, то бяспека тых пажараў вельмі моцная была. І што рабілі? Рабілі вось тою, як бы запальвалі, гасілі агонь якраз сустрэчным агнём. Вот тая частка, якая выпалена, яе адгарожваліся і падпальвалі полымя, яно шло насустрач. І яны як бы адно другое выпальвала і загасала той агонь. Вот тут якраз гэта сістэма і ёсць апісаная ў гэтым вершы. Пал гэта тое самае слово. І яно ёсць у слове, і это слово ён якраз Казакевич вёў якраз у идыш. Mir haben ungezwungen Scheiters, von Weiten ist gegangen Pal, das ist gewähne Firewall, von Flammen reute und verscheite, hat gebuschewet der Flamm, von Wind gedernert, mit groß gefittert, hat von Glimzoren gezittert und hat gechwaljet wie ein Jam. Und zindendig und in die Kuste spitzen, ist flink der Pal gegangen zu uns, nur mit Hoben gewusst die Kunst, wie von dem Pal sich zu beschützen. Wir haben in sein Rand gestärkt, wir haben ungezündeten Scheiters und abgetrotten etwas weiter, auf schwarzen, abgebrennter Erde. Миновито вот той самый сенс, что описаны и в правой части. Вот это гарь, якую запаливает настустрач палеву. Мы 10 молодых ребят на экспорт лес тайги валили, похлебку на костре варили, и каждому был черт не брат. И лучший пильщик, Мотя, Плат, и падали деревья ниц. Мы все тогда дружили с риском. Здесь были Брук и Шимон Римский, охотник добрый Мойша Минц,
Гудела молодость, как печь, и вдохновенно пели пилы, и каждому по 20 было, и каждый был широкоплеч. Такий энтузиазм, такий подъем в описаниях этой молодости, таких здоровых молодых тел, борьбы вот той с природой, но абсолютно такий юнацкий энтузиазм. Шиковно написано все абсолютно, і на той мове, і на гэтай мове. І больш таго, вот тут прысутнічаюць імёны, і гэта вельмі прыемна. Я спадзяюся, што гэта тыя самыя жывыя людзі, гэта не выдуманыя нейкія персонажы. Цен ятан, зайнен миргевен, дорт. Дарэчы, проста ведаеце, што таксама вот звярнуў на гэта ўвагу той самы Геннадий Эйстрах, тое, што з'явілася нам новае слово ў ідышы, яд. Ніколі так не казалі ў ідышы дореволюцыйным. Заўжды быў Бохер, там Юнг, і был гэтак далей, усе гэтыя вот, да, Хосенбохер, які збіраецца жаніцца, да Йоканака, зусім маленькі, там, Кіндер, і гэтыя словы, як бы, было шмат сінонімаў для юнака. А тут з'явілася яд. Яд гэта менавіта такі хлопец, пацан такі, такое крутое менавіта слова, якое вельмі мала ўжывалася ў тым ідышы. А вот савецкім ідышы яно стала распаўсюджана. Яшчэ раз, цен ятан, 10 хлопцаў. Зайнен миргевен дорт, де ойген хел, де акслен брейд, мирхобен доги хилз фар грейд, фар экспорт ин де фремде лендер. Es is given do motelplat, a wöller jung, der bester Säger, a Moshe Minz, ayat a Jäger, a Schimen rimskim, blois ayat, der Amorzeter Brug, der Giber, der Freilichel Waldheimer Brug, Иван Корьяк, аят Алибер. Зог всего 10 штук. Потому что апошні вот Иван Корьяк это некий беларусці украинец и улічваючы по прозвищу хутчэй за все украинец. И вот он нават по-русски говорит, да, он кажет, всего 10 штук нас, хлопцев. Тогда спасением и бедой к нам из-за огненного вала лихая лошадь прискакала со всадницей молодой. Стал ярче день, а ночь темней, померкли яростные краски. Мы вспомнили о женской ласке и о заботе матерей. Была как призрак огневой, мы любовались без утайки девчонкой этой в рыжей майке с растрепанной головой. Und jeder ist gewesen jung und lieb auf jeden Schnitt besonder und jeder hat vermogt sein Wunder in Frage tief, in Segen klung und auch zwischen Feierspießen in Brumpf und Pall hat unterhört. A Kopf a Wilder von Affert, sich in einem roten Flamm bewiesen, das ist gewesen Mischuge wild, wir haben plötzlich gleich der Field, wie schwarz die Nacht, wie neun der Flammes, wie weit mir seinen Funde Mames, wie groß der Wald, wie stark der Wind. Тут нават яшчэ не названа гэта дзяўчына, але вот настолькі вялікі вобраз мастацкі, ну просто кожны радок можна разбіраць, і просто ён нагнетаецца, што, што зразумелі, каб зразумець гэты жах, іхная спалоханасць, калі эта дзяўчына з агню выскачыла на кані, то для іх это што яны зразумелі, самае вялікае гэта жах, а яны адчулі якім чынам, што яны зразумелі, што як далёка яны ад мамы знаходзяцца, ад сваіх мацярэй, да, як не дзіўна. Ну вот такое параўнанне абсалютна, да, юнацкае і в той же час вельмі мастацкае, да. Все пробудилось сразу в нас, и ночь, и огненная буря, и лошадь дикая, и кудри, и кожи ласковый атлас. Все прояснилось до конца от этой русости и сини. Не стало трусости и силы, а разом вспыхнули сердца. Es tut das Pferd erspringt geschwind, mit Reuter Funken verparoschet. Pardon, sie ist Reuter poschet. Reiter poschet, пробачьте, sie ist Reiter poschet. Und Dämmel ist unser Rob, a Mädel in a roser Maike, der Wind mit kinderischer Freiheit, geschäubert hat in blonden Kopf. Es tut das Pferd Sprung geschwind, mit Reuter Funken verparoschet. Пардонім, пробачте, это што я самае, 2 разы я напісаў, выбачаюся. Ну, вось, разумееце, што вельмі цікава, дарэчы, што ён яшчэ і мастак,
Казакевич, оказывается. И он, бачите, какие вобразныя все гэтыя, кожная вопратка мае свой колер. И вось та русасць і сінь, тое, што тут абсолютно вось розар майкі, розовая майка. Зусім абсолютно сучасны, дарэчы, вобраз, як не дзіўна, да. Через штыки горящих трав она пробилась к лесорубам и так представилась: я Люба, на днях рекой начнется сплав, я здесь не с тем, чтобы огорошить, я сутки пробыла в лесу, я по бригадам весть несу, прошу вас, напоите лошадь, и отдохну, потом уеду. И сразу кончился мираж, засуетился лагерь наш и стал готовиться к обеду. Gewinn mir seinen sehr jung, und hat die proste blonde Pattles, und hat der männerischer Sprung von Zotel und die Heut, die Atlas, und hat die Wildkeit von Erfreut, was ist erschienen wie von Feuer, und hat das Blond und hat das Bläu, was plötzlich wird es lieb und Feuer, und hat der Blick und die Schwarzzaplen, und härter wie die Herzerzaplen, mir seinen stark gewähnen zieht, die ganze Wald Vergrätungsgruppe, das Mädel hat geheißen Lube. Sie ist gekommen von Bazirk zu sagen, es hat das Eis geriert sich und darf sich gräten gleich zum Splav. Sie hat geglätt das Pferdel brav, sie geschmeckt mit sonnigen Gewürzen. Sie hat gebracht mit sich dem Tam von wilde brennende Grosen, sie ist gewähnt die Freu in Rosen, was jeder трог in Herz местам. Абсолютно срэбны век. Это эротичная поэзия, шчыра вам скажу. Калі все гэта з ідыша перакласці, просто фантастычнае апісанне вось той дзяўчыны, всіх гэтых колераў, усіх пачуццяў, усіх пахаў, расліны, все гэта, ну, цуд, просто цуд. На жаль, русской мове, конечно, вельми скорочено. Соединились хлебосольно, чай сваренный на таганке, да рыба с медом на пеньке, пошло таежное застолье, всю артель любовь скосила за стол, садились не дыша, первый прекрасно, второй хороша, третий до чего красиво. Понравится надежды нет, о, да такой мне, как до неба, стесняясь ей подвинуть хлеба, я завтра ей нарву букет. Nur sie hat sich zerschmeichelt bald, was seit der stehen geblieben alle. Ich bin schon am hässlichen Wald. Nehmt Poet und das Pferd, es hallischt. Wie's wollt verschwundene Mirage, es ist geworden gleicher Rasch, suchen ist schon ein Geruder, me hebt und zugegräht die Sude. Me hockt der Kesseltee beim Scheiter, auf a Pinjok liegt Fleisch und Fisch, nicht wie beleiten ist der Tisch. Aber die Sude, seto ist leitisch. Wenn sie hat sich zum Tisch gesetzt, hat einer eingeräumt der Zweiten gerät. Wie gefällt sie, gesagt, ich bringe morgen Quäten, gerät, Avoile, euch amoit, gebrummt, sie ist dich euch gefallen, getracht, die merkt sich gar nicht wählen, geschämt, geht der Lanke gebräut. До речі, от вельми абсолютно формалистично, як выстроен верш. Тут не назван человек, вот тут первый, второй, третий идет на русской мове, а тут он сказал, он прогудел, он прошептал, он сарамливо сказанул. И вот это вельми так само переносное. И самое головне, що ось цей паралелізм, який я вам казав у початку верша, ось тое полум'я, які два полум'я сходяться, одно горить трава, с другое вот подпаливают сами гэтые пальщики, сами гэтые лесорубы. И вот гэты пал, гэты жар, гэта вот тая самая, той раш жыццёвы, да, любоўны, каханы, ён якраз узнікае ў гэтых 10 чалавечых мужчынскіх сэрцах, ён палае. Ну і спадзяюся таксама і жану, таму што з двух бакоў, і жаночы таксама, і яна выклікае вось той сваёй эратычнасцю пэўнім. Ну вот такі верш, прабачце, да, вот перед пурай вельмі актуальны, мне падаецца, да. А чем помочь сердечным ранам? Стреляла из костра с мальем, и косы русые ее сверкали.
золотым, золотом багряным. Она была луны туманнее, рядом с этой красотой вся жизнь казалась нам мечтой, несбывшимся воспоминанием, и мы сдаемся ей на милость, и пылал у нас в груди, и все, что было впереди, как волны пенились и билось, и в каждом закипала смелость, жизнь закусила у дела, и ласточка любви свела свое гнездо в таежном сердце. Нор глайхот увгехерт, der Tummel, wir seinen stehen geblieben stummen, das Mädel hat verkämmt die Zepp seinen gewendig Gingold, mit Scheiterglanz herumgeringelt, das Mädel hat verkehrt die Zepp, der Sturm hat sich ausgeschäbt, wie von Quäten zieht mit Honig, a Zigeton hat mit der Monung, a Mädel was verkehrt die Zepp, und od das Mädel ist allein gewesen, wie der Monung schein und wie weiter Träum Levonik gewesen, wie Levone Chlor und das, was ist gewesen in Вор, ist euch gewesen, wie der Monung. Абсолютно все переполнено колерами. Ну, просто восстатский верш. Иван Алексеевич Бунин. И песня с песней сливалась, и Люба милая была, светла, как полная луна, и как луна в ночи смеялась. Уналы гобел mit Gederfield, wie Herzen wären voll mit Chwaljes, wie Svert in Brust apal verpaljet, und od der Pal ist zart und wild, der Sehn haben mir vergaft, mir seinen Junge, dreiste, festen, und aus den jedens Herz sich nestig, die Schwalb von Zärtlichkeit und Kraft, mir haben noch dem Land verbracht, mir oder Lübe oder Woiler und über uns der Reuter Meule, und so keilig gelacht und stark Verliebte, sehr junge, wir haben still und lang gerät, wir haben lang und hoch gesungen, аж bis beginnen, аж bis spät. Мы лошадь Любе подвели, я придержал тугое стремя, на миг остановилось время, чтобы брызнуть топотом вдали. Летела гарь с таежных трав. Verloschen haben wir die Scheiters und zugeführt zu ihr das Pferd. Sie aufgehoben, zart von Dert und sie ist gerät zu fliehen weiter. Zu zweiter Hevre, zu Verscheiter und unsogen der Teich sich kehrt und krumme Strahlen von der Sonne zwischen hohe großen Weiche hat sie bekommt uns mit der Schmeichel und hat gesagt uns, seid gesund, seid die komjugische der Ljanke soll sein der erste auf den Splav, a selche jaten faste Stanke. Иван hat still gesagt, ушла. И Минцы, Моты, Лоба, Брука, все посмотрели друг на друга. А завтра начинался сплав. Рванулся конь, вдали пропал с дикаркой, простоволосой, голубые пали росы на огненный таежный пал. Перевел с идиша поэт Виктор Соломатов. Zehn Jahren seinen mir gewähnt und stumm geblieben salbe 10. Nur jeder hat gedorst, ich weiß, i beide Bruchs, i Minz, i Motel, zu reiten in der zweiten Sotel, mit oder Mädel salbe zweit, gedorst mit ihr in weit, auf Liton. Nur weit ist weit, und splav ist splav. Und wir haben nicht nahe Kraft, mit nahe Kraft, genommen binden schwere Plitten. Es hat noch von weit gebrennt der Pal, was ist, hat sie gebracht a Herzu, a hellen Wind, a heißen Strahl, in junge und verliebte Herzen. Ось, да, тоє полум'я запилало, як той огонь у серцях, і він розкриває в кінці ось цей прийом мастацький, порівняння двох полум'я. І фактичного, якби, натурального полум'я огню і менавіта тое, што запальваецца ў серцах, да. І ну, тут іронія такая вельмі тонкая, што вось тут и что ободва, все эти хлопцы, все 10 мужиков готовы были скочить на коня и скакать с нею неведомо куда, и кинуть всех этот лес, эти сплавы, всех эти справы, что Олеж вось и скакать далеко, и он пишет, что далеко есть Норвайт, и звать далеко есть далеко, а сплав это сплав.
і мы мусим браться за новую працу і вязать тыя самыя плыты і сплавлять по гэтай самой раце. Вот такі сюжет. Ну, на мой выпадок, на мое разуменне і на мою думку, мне падаецца, это абсолютно гениальны мастацкі, сапраўдны мастацкі твор, не гледзячы, што, ну, да, якія гады ён быў напісаны. І, мае даражэнькія, я мушу выбачацца, мой час скончыўся, давайте мы пройдзем у самы канец, мы до гэтага яшчэ вернемся з вами, да жаночай, мне хацелася, конечно, скончыць жаночай паэзіяй, хацелася скончыць песняй з вами якраз Гоменташин, я праспяваю толькі прыпеў, да, добра. Гоп майне Гоменташин, гоп майне вайсе, гоп мит майне Гоменташин, гоп пасір там айсе. Гоп майне Гоменташин, гоп майне вайсе, гоп мит майне Гоменташин, гоп пасір там айсе. Спадзяюся, вы все шчаслівы сустрэнеце наша гэтае свята і, канешне же, Пурым, да, Фрейлахен, Лустакін, Шикерн, Пурым, напісана ў нас лацінкай і на ідышы па-сапраўдным, і у вас будзе вясёлым, і вясёлы і шчаслівы, абавязкова, канешне ж, Пурым, і п'яны, дарэчы, Шикерн, Пурым. І мы з вами яшчэ паспяваем наступнага разу, абавязкова, добра? І, канешне ж, пачытаем паэзію. І Шейным Данк, Зайт Мергезун, Штарк, Ун Мацліях.